1 верасня, аўторак, у Беларусі 20-я гадзіна. З вами я, Валер Руселік, вітаю спадарства у студыі Белсат. Увесь дзень 1 верасня хацелася б гаварыць пра навучанне, пра адукацыю, дзень ведаў. Аднак пачнем усё-ткі з пратэстаў. Сёння яны адбываліся па ўсёй краіне, а ў Менску далучыліся да пратэстаў прадстаўнікі літаральна ўсіх універсітэтаў. Уже зараз з намі на сувязі з Менску, з, наколькі я разумею, раёну плошчы Незалежнасці знаходзіцца наша калега Кацярына Андрэева. Каця, вітаю цябе, распавядзі, калі ласка, што зараз назіраеш, якая абстаноўка ў сталіцы? Спадарства, ну што ж, пакуль што сувязь у нас пакуль што так сабе кульгае, але паспрабуем яшчэ цягам нашага выдання звязацца. Аднак усё-ткі вернемся да гэтай тэмы. 1 верасня ў Менску адзначыўся бунтам студэнтаў, як я ўжо гаварыў, практычна ўсіх сталічных універсітэтаў. Ад самай раніцы моладзь, якая адмовілася ісці на заняткі, пашахтавалася пад нацыянальнымі сцягамі ля сваіх навучальных установаў. Мы не ў палітыцы, мы толькі за правы чалавека. Лично видела, как преподаватели нашего университета, Белорусского государственного технологического университета, участвовали в фальсификациях выборов. Мы вышли высказать свою точку зрения. Страха никакого нет. Мы знаем, что в нашем универе были фальсификации. Мне стыдно за наш универ. И я хочу сказать, что мы знаем это, и мы не будем с этим мириться. И мы солидарны со всеми студентами и со всеми белорусами. Міліцыянты спрабавалі зладзіць хапуну. В абарону студэнтаў выйшаў выкладчык, якога затрымалі. Ля БНТУ раніцай дзяжурылі людзі ў цывільным, а ў Менскім лінгвістычным універсітэце АМАП у балаклавах, ужываючы нецэнзурную лексіку, заблакаваў студэнтаў. Таксама ў першай палове дня сілавікі ў масках жорстка затрымлівалі студэнтаў у раёне плошчы Перамогі, аднак навучэнцы працягвалі выходзіць на вуліцу. Некалькі гадзінаў студэнты маршыравалі па цэнтральных вуліцах, пастаянна змяняючы свой маршрут і некалькі разоў прарываючы кардоны міліцыі. Калі студэнты падыходзілі ў раён стадыёну «Дынама», сілавікі зноўку распачалі надзвычай грубыя затрыманні. Пазней ланцуг пратэсту пашахтаваўся ля ўваходу ў ліцэй БДУ. Да акцыі далучыўся былы дырэктар установы. Туды таксама прыехаў АМАП і людзі ў цывільным. Спадарства ўжо зараз падказваюць, усё-ткі гатовая да злучэння наша калега Кацярына Андрэева, якая працуе зараз у раёне плошчы Незалежнасці. Каця, вітаю цябе і адразу табе слова. Вітаю, калегі, вітаю шаноўных гледашоў Белсату. Мы насамрэч знаходзімся цяпер на плошчы Незалежнасці ў Менску, дзе прысутнічаюць прыкладна некалькі сотняў пратэстоўцаў. Агулам яны пачалі збірацца тут пасля 18-й гадзіны. Цяпер, як вы можаце пабачыць, дзяўчаты пераважна сталі ў шчэпку пасярэдзіне плошчы, іх акружылі сілавікі, яны выйшлі з некалькіх аўтазакаў, якія пад'ехалі сюды. Таксама амаль усе падыходы да плошчы перагароджаныя кардонам сілавікоў. Тут стаіць як АМАП, так і як АМАП у форме, так і сілавікі ў цывільным. Яны даглядаюць рэчы, таксама могуць не прапусціць. Нас спачатку не прапусцілі ў адным месцы, а потым дазволілі ўсё ж прайсці як журналістам. Вось такую карціну цяпер можна назіраць на плошчы Незалежнасці. Дзяўчаты так стаяць ужо прыкладна паўгадзіны. Як толькі з'явіліся сілавікі, яны адразу Як толькі з'явіліся сілавікі, яны адразу ж пачалі станавіцца ў гэтую шчэпку. Як мы бачым, затрыманняў не адбываецца, проста амапаўцы ходзяць вакол іх. У нас няма магчымасці пачуць, ці кажуць яны нешта дзяўчатам. Адначасова з гэтым на плошчы праз гукаўзмацняльнік уключылі
савецкія песні. Такое было ўжо падчас папярэдніх пратэстаў. І вось такі статус-кво, то бок пратэстоўцы не рухаюцца з месца, і сілавікі таксама не рухаюцца з месца. Хаця тут і стаяць два аўтазакі на праспекце Незалежнасці на самім стаяць прыпаркаваныя, але затрыманняў мы тут не бачылі. Журналістаў папрасілі трымацца каля фонтану і не падыходзіць вельмі блізка, таму вось гэта такая хіба максімальна блізкая кропка, з якой мы можам паказаць гэтыя падзеі. І бачым, што тут Ніна Багінская з'явілася таксама. Ніна Багінская – гэта легендарная актывістка, якая удзельнічае ва ўсіх акцыях пратэсту і ходзіць заўжды з чырвона-белым сцягам. Стала вядомая падчас сёлетніх пратэстаў дзякуючы сваёй фразе «Я гуляю», калі сказала яе узброеным амапаўцам. Бачым, што яна ідзе з дзяўчынкай. Імаверна, паспрабуем пагаварыць цяпер са спадарыняй Нінай. Нам паразмаўляць з вами. І Белсат, я так разумею, мы можем ісці разам з спадарыняй Нінай. Зноў прывяло на гэтую плошчу. Глупое пытанне. Жадання правды, справедливости и воли. Вы знаете, что нас сказали лишат родительских прав. Хто гэтыя дзяўчынкі, якія зараз... Это девчонки, я не ведаю, это девчонки тех матерей, которые вышли оборонять своих детей от гвалту, от фашизму, який запанавал у нашей краине. Вот тому я сюда хожу, как фашисты не душили мой народ, мою нацию, мою краину. Это нормальный стан человека, разумного, пока он разумный. Залежить от нас. Только от нас. Калі не толькі, может быть, калі большасць людей не выйдзе на працу, не пачне платить за проезд, за кватэры нават, то экономика этой банды криминальной, которая обкрадает народ и наши гроши, ляснется. Бо мы не заплатим и не будем на них працаваць. Спадарыня Ніна, Думаю, Еврозвяз мы хочам з вами пагаварыць таксама. может нам, допоможет нас. Нехай Еврозвяз не дае гроши в наш бюджет нават. Нехай найдут, калі хочуць нам дапамочь, найдут іншыя формы. Ну, людям, оппозиционерам, которых засунули в тюрьму и здекаются им. Спадарня Ніна, можна, калі ласка, некалькі яшчэ вам пытанняў. Скажыце, калі ласка, ці вам не страшна? Вы вось казалі амапаўцу узброенаму «Я гуляю», гэтая фраза стала вельмі папулярнай. Ці не страшна вам хадзіць каля вось гэтых узброеных людзей тут адной з дзяўчатамі? Яны ж таксама люди. И я думаю, человек сталого узросту, яны не посмеют меня забить. Яны забивают тех, кто для них небеспечен. Таких, как министра Захаренко, бо он не хотел, как милиция займалась людьми политичными разборками. Он лічыў, что милиция повинна заниматься криминалом. Ну, сапраўднымі забойцамі, которые ўсё ж в человечестве існуе. Бо мы люди розныя, але большасць людей добрых. И я думаю, ихние матери их народили не для того, чтобы они только гроши зарабляли, да яшчэ рабуючи свой народ, и ее в том лику. А каб яны гроши зарабляли на выхаванне своих детей, своих жонок, каб яны нават не пакутывали, не хварэлі. Вот для чего милиция повинна зараблять гроши. Скажите, а хто гэтыя дзяўчаты? Хто гэтыя дзяўчаты? Девчата их мамок, которые пришли сюда и так само оборонить их интересы. Я еще с ними не познакомилась, я не ведаю. Полина. А тебя як зовут? Маша. А меня зовут Нина. Вот так. Дзякуй вялікі за гэты каментар спадарыні Ніне Багінскай, легендарнай актывістцы, якая сёння з'явілася тут, таксама сярод пратэстоўцаў. Тым часам людзі скандуюць «Амап, ідзі дадому».
але АМАП яшчэ не сыходзіць і нават можна пабачыць, што вядуць аператыўную здымку супрацоўнікі АМАПу таксама здымаюць, што тут адбываецца. Дзяўчаты тым часам стаяць у счэпцы і мы б з радасцю, канешне, пагаварылі з кімсьці з іх, але бачым, што стаяць вось так даволі шчыльна тут АМАП і пераважна журналісты спрабуюць усё ж трымацца на дыстанцыі ад гэтага. Катя, дзякуй вялікі табе за каментар. Гаспадарству хочу нагадаць, Кацярына Андрэева, наша калега, працуе ў гэтай хвіліны на плошчы Незалежнасці ў Менску. Ну, ад сябе хацеў дадаць невялічкую рэмарачку, рыхтуючыся да сённяшняга эфіру, напісаў наступныя вершаваныя радкі. 1 верасня ў Беларусі забудьце пра дзень ведаў. У краіне, акупаванай аматарам Гітлера, гэта дзень гвалту і болю. Чарговы дзень у палоне аднаго звар'яцелага дзеда. 1 верасня ў Беларусі працягваем біцца за волю. Ну, ад гэтых словаў хацеў перайсці да наступнай тэмы, недалёкай. У Беларусі новая хваля страйкаў. Цэлы шэраг кампаніяў абвесцілі 1 верасня непрацоўным днём, у тым ліку крамы, бары, кавярні, салоны друку, СТА ды іншыя. На буйных прадпрыемствах, гэткіх як МАЗ і БелАЗ, працоўныя або не выходзяць на працу ў цэхе, альбо нагул нічога не робяць на працоўным месцы. У інтэрнэце з'яўляюцца паведамленні і пра іншыя асобныя пратэсты, да прыкладу, супрацоўнікаў беларускай чыгункі. В столице под МЗ и МЗКЦ сотни человек збираліся ля прахадных. На месца приехали силовики. Ля тракторного заводу АМАП праводзіў затрыманне. Сёння ў сталіцы на вуліцу Арлоўскую, што вядзе да палацу Незалежнасці, выйшлі сотні будаўнікоў, якія патрабавалі адстаўкі Лукашэнкі. На пратэст выйшлі сёння і супрацоўнікі сталічнай ТЭЦ нумар 4. А ўжо зараз у нас гаспадарства хацелі звязацца зараз з адным з чальцоў стачкаму, але падказалі ў гэтыя ж секундачкі мне на вуха, што не звяжемся, магчыма, пазней. Ну а пакуль што да іншых тэмаў, яшчэ напярэдадні Лукашенко заяўляў, што ў Беларусі самы незалежны суд і прасіў з гэтага не смяяцца. А ўжо сёння палітычныя працэсы над апанентамі Лукашэнкі працягнуліся. У Бабруйску 540 рублёў штрафу атрымала Галіна Смірнова за тое, што трымала плакат Святланы Ціхановскай ля будынку суда ў часе выбарчай кампаніі. А ў Віцебску суддзя Міхаіл Зубеня пакараў блогерку Алену Янушкоўскую штрафам у 945 рублёў за тое, што жанчына трымала на балконе нацыянальны сцяг. Пры гэтым пасля суда блогерку не адпусцілі. Ее завтра будут судить, и то есть она еще продолжает досиживать, не досиживать, это получается перед судом эти сутки. Вот. Какой суд будет завтра, мы ничего не знаем. Ну а ў Магілёве спрабавалі асудзіць журналістаў Аліну Скрабунову ды Александра Сідарэўска за супрацу з Белсатам. Аднак справу адправілі на дапрацоўванне. У Бабруйску на 7 сотняў арышту асудзілі Віталя Красніцкага, прыхільніка забастоўкі з Белшыны. Рашэнне прынялі яшчэ напярэдадні, але сям'і паведамілі толькі сёння. У Пінску суддзя Ігар Клімовіч на 5 сотняў адправіў былога дэпутата Гарсавету 64-гадовага Мікалая Міхалевіча. Ну і вось ужо зараз якраз падказваюць мне калегі, што ёсць злучэнне з сябрам стачкаму прадпрыемства МАЗ Сергеем Гульцовым. Сергей, вітаю вас. Добрый вечер. Сергей, ведаю, што зараз вы ўжо не працуеце непасрэдна на прадпрыемстве, але ваши ўжо былыя калегі вас абралі, ну, гэткім, можна сказаць, публічным рупарам, каб якраз захаваць, вось, магчыма, сваю ананімнасць. Ці можаце распавесці пра сітуацыю на прадпрыемстве, якая ёсць там зараз?
Ситуация прямо сейчас следующая. На людей было оказано серьезное давление. Там со стороны администрации был привлечен АБЭП, он вообще занимается не этим, а экономическими преступлениями, но их использовали как, скажем, как силовиков внутри завода. Поэтому люди затихли, и если вы хотите знать мое мнение Стачкома, правильно сделали. Все любят картинки с митингами, но активистов, которые там выступают, которые туда приходят, очень легко вычислить, потому что они не скрываются. Когда активисты разбиты на небольшие группы, где друг другу доверяют, они могут работать гораздо более безопасно, оставаться на предприятии и действовать. Сейчас есть достаточно много активных людей, которые готовы устраивать итальянскую забастовку, которые готовы объединять людей со схожими взглядами на ситуацию в стране, на ситуацию на предприятии. Очень большое количество людей сейчас пытается выйти из провластного профсоюза, не то чтобы это было каким-то действием, которое может повлиять серьезно на ситуацию в стране, это скорее выражение позиции. Это способ сказать: мы не хотим иметь к вам никакого отношения, тем более ничего хорошего вы не делаете. Вы аффилированы с администрацией, с директорами, с генеральным. В целом довольно заметные результаты дает итальянская забастовка. Фактически выход готовой продукции снизился, по разным участкам, по разным цехам, по-разному, но в несколько раз. Речь об этом. Не на 20-30%, а в несколько раз. Где-то до 5 раз, например. Зразумела. Сергей, дзякуй вялікі вам за каментар. Я спадарству нагадаю, Сергей Гульцоў на відэасувязі са студыяй быў, гэта сябра Стачкаму МАЗ. Но і спадарства ў пачатак навучальнага года ўсё-таки мы не маглі не запытацца у бацькоў сёлетніх першакласнікаў, чаго б яны хацелі для сваіх дзетак. Увага, гаворыць Менск. Чакаю, каб дзіця маё вучылася. Нам, наверное, складана говорить про там некие чакания, потому что мы первый раз идем в первый класс. Ну, что у них немножко побольше мозгов появится. Надеюсь, что все будет хорошо, что дети будут рады и все у них получится. Раней у сеціве быў заклік не прыводзіць сваіх дзяцей на лінейкі ў сувязі з тым, што настаўнікі бралі ўдзел у фальсіфікацыі выбараў. А Лукашенко заяўляў, што тыя педагогі, якія не згодныя з дзяржаўнай ідэалогіяй, не павінны працаваць у школах. Ну, як вядома, святочная лінейка ў Беларусі была сёння толькі для першых класаў, для астатніх усіх шкаляроў паадмянялі ім. І зусім іншая сітуацыя, нават у нашых суседзяў, давайте зірнем на поўнач. Сёння свае дзверы, у прыватнасці, традыцыйна адчыніла Віленская беларускамоўная гімназія, якраз у літоўскай сталіцы. І за тым, як гэта там усё адбывалася, назіраў мой калега Ярослаў Стешык, і яму слова. Я сама скончыла гэтую гімназію 26 гадоў таму назад. Мой старшы сын вучыцца ў 7 класе, і гэты сын ужо ў 3 класу перайшоў. И сама я народилась на Беларуси, завжди ездим. Слышали очень много хорошего в этой школе, посоветовали нам. И, в принципе, довольны. Наш первый ребенок ходит сюда уже в третий класс пойдет, поэтому решили отдать второго. И маленьких, думаем, тоже сюда пойдем. Мой муж белорус, я литовка. И решили, что школа уютная, маленькая. У нас 3 детей ходит в эту школу, так решили, что тут. Сёлета навучальны год у гімназіі імя Францішка Скарыны ў Вільні пачаўся асабліва. Упершыню ў гісторыі гімназію наведаў прэзідэнт Літвы. Спасибо большое. Зефир. О, я люблю зефиры. Гітанас Наўседа не толькі выступіў з прамоваю, але шчыра паразмаўляў з настаўнікамі ды вучнямі. Мяне ўразіла, што прэзідэнт узяў гітару і проста яе настроіў. Гэта проста гітара, на якой грае настаўніца нашай школы, і ён
якби прапанаваў яе настроіць. Ніякіх палітычных тэм не было. Кожны ахвотны мог задаць прэзідэнту пытанне. Вучні пыталіся пра асаблівасці прэзідэнцкай працы, а кіраўнік Літвы пра тое, як беларускія школьнікі ацэньваюць навучанне і жыццё ў Літве і ці хацелі б вярнуцца ў Беларусь. Он запытаўся ў нас, хто з Беларусі і каму дзе болей падабаецца. Лично мне болей падабаецца ў Беларусі. Гаспадарства, адно з СМС-паведамленняў, я вам скажу, больш за 1580 паведамленняў зараз у нас на планшеце. Адно з іх зачытаю. Балтыйскія краіны заявілі аб забароне ўезду Лукашэнкі і яго світы, а чаго маўчыць Нямецчына і ўвесь еўразвяз. Вельмі важнае пытанне. На гэтым пытанні я хацеў вам прадставіць сваю калегу Аліну Коўшык з міжнародным аглядам, якраз рэакцыяў на падзеі ў Беларусі. Аліна, вітаю цябе. Вітаю, я бы хацела адказаць на гэта СМС-паведамленне, бо яшчэ учора гэта было ў нашым аглядзе. Справа ў тым, што еўразвяз гэта вялікая бюрократычная структура, і мы ведаем, што санкцыі, персанальныя санкцыі ад датычна Лукашэнкі і ягоных блізкіх супрацоўнікаў рыхтуюцца, але гэта не так хутка, і таму вось балтыйскія краіны яны змаглі гэта зрабіць насамрэч хутчэй, не чакаючы на рашэнне Брусэлю. І таксама ведаю, што як марудна еўрапейская бюракратыя ўводзіць санкцыі, то не менш марудна іх і здымае. Ну, гэта так, напэўна, будзем сачыць, і калі такія санкцыі будуць уведзены, мы будзем паведамляць у нашых включэннях са студыі Белсата. Я хацела бы сёння распачаць наш міжнародны агляд ад ААН, бо ягоныя эксперты сёння заклікалі Беларусь спыніць катаванні над затрыманымі і прыцягнуць да адказнасці супрацоўнікаў міліцыі, якія, як паведамляецца, беспакарана прыніжалі, збівалі дэманстрантаў у месцах утрымання пад вартай. Яны адзначылі ў сваёй заяве прыклады фізічнага і нават сексуальнага гвалту. Свабода ад катавання адно з тых правоў чалавека, якія лічацца настолькі важнымі, што яго нельга абмяжоўваць альбо прыпыняць пры ніякіх абставінах. Эксперты таксама заявілі, што ім вядома пра 450 задакументаваных выпадкаў катаванняў і жорсткага абыходжання з людзьмі, якіх пазбавілі волі пасля сфальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня, што прывялі да масавых пратэстаў і арыштаў. Мы надзвычай устворывожаныя сотнямі заяваў пра катаванні ды іншае жорсткае абыходжанне ў ізалятарах часовага утрымання. Большасць людзей, зніклых без вестак, былі знойдзеныя, але выклікае трывогу той факт, што месцазнаходжанне і стан здароўя прынамсі 6 чалавек, як паведамляюць невядомыя іхным сваякам. Мы таксама па-ранейшаму занепакоеныя тым, што выпадкі гвалтоўных знікнення могуць павялічвацца, калі працягнецца жорсткая рэакцыя на мірныя пратэсты. Тым часам Александр Лукашенко ўзначалі ў топ-10 самых згадваных персон у жніўні. Ён атрымаў амаль 300 000 згадак у матэрыялах расійскіх СМІ палітычнай і фінансава-эканамічнай скіраванасці. Такія дадзеныя сістэмы комплекснага аналізу навін, створаны Інтэрфаксам. На другім месцы ўспамінаецца ў расійскай прэсе Владзімір Пуцін. Шкада, што гэты рэйтынг не звяртае ўвагу на кантэкст выказванняў, а толькі на ўзгадкі. Дарэчы, пра Беларусь сёння ўзгадаў і Белы дом. Мы заўсёды будзем стаяць на баку свабоды і дэмакратыі. Мы працягваем уважліва сачыць за развіццём падзеяў у Беларусі і падтрымліваем міжнародныя намаганні па незалежным разглядзе парушэнняў выбараў, парушэнняў правоў чалавека і рэпрэсій урада. Велізарная колькасць беларусаў, якая мірна пратэстуе, дае зразумець, што ўрад больш не можа ігнараваць заклік народа да дэмакратыі. І Расія таксама павінна паважаць суверэнітэт Беларусі і права яе народа самастойна і справядліва выбіраць сваіх лідараў. Я не згодная, што першая задача, якая стаіць перад намі, гэта канстытуцыйная рэформа. Гэткая пастаноўка мэты не адпавядае патрабаванням беларускага народу і выглядае двухсэнсоўнай, бо сёння Лукашенко намагаецца цягнуць свой сыход, гаворачы пра незразумелую канстытуцыйную рэформу ў нявызначаныя тэрміны. Так, нацыянальная лідарка Святлана Ціханаўская пракаментавала спробу Александра Лукашэнкі і расійскага боку скіраваць палітычную дыскусію ў бок канстытуцыйнай рэформы, замяняючы змест галоўных патрабаванняў
беларускага народа. Президент Беларуси предложил конституционную реформу. Вот, по-моему, по нашей общей оценке, это и есть та форма, в которой вполне можно организовать диалог с гражданским обществом и которая должна позволить обсудить все те вопросы, которые волнуют ту или иную часть белорусских граждан. Мы видим, собственно, этого никто и не скрывает. Наши литовские соседи перешли, по-моему, уже все грани приличия в требовании, которые они выдвигают. И у нас есть основания полагать, что они с госпожой Светланой Тихановской работают совсем не демократическими методами и методами, в которых не сильно проявляется уважение к суверенитету Республики Беларусь. У выпадку закрыцця межаў для міжнародных грузаў Беларусь пацерпіць больш за ўсіх, заявіў міністр замежных справаў Літвы Лінас Лінкявічус. Так міністр адрэагаваў на заяву Александра Лукашэнкі аб тым, што Менск дасць эканамічны адказ на абвешчаныя краінамі Балты санкцыі. Сёння Лукашенко папярэдзіў, што можа закрыць межы пад Брэстам і Гародняй. А Лінкявічус патлумачыў словы Александра Лукашэнкі спробай унесці раскол у адзінства краін Еўразіі па сітуацыі ў Беларусі. Эканоміка Беларусі цяпер на мяжы поўнага калапсу. Гэта насамрэч сітуацыя значнага крызісу. І ўсё, што яны кажуць альбо робяць, трэба абдумваць, бо ўсё абернецца бумерангам у першую чаргу для іх саміх. Магчыма, і іншым таксама будзе нанесеная шкода, але значна мацнейшая шкода будзе для краіны, якая сапраўды перажывае асаблівы крызіс. У гэтым выпадку не толькі палітычны, але і эканамічны. Краіны Балтыі таксама не будуць скупляць электраэнергію з астравецкай атамнай электрастанцыі. Міністэрствы, якія адказваюць за энергетыку краінаў Балтыі, дасягнулі згоды аб спыненні куплі электраэнергіі ў Беларусі пасля запуску беларускай АЭС, паведаміла ў аўторак Міністэрства эканомікі Эстоніі. Дасягнутае пагадненне змяншае элементы, якія палепшаюць рынкавую пазіцыю перспектывы нашых вытворцаў электраэнергіі, пракаментаваў наступствы пагаднення для Эстоніі міністр эканомікі Тави Ас. На выпрацоўцы адзінай пазіцыі краін Балты ў справе адмовы ад куплі электраэнергіі ў Беларусі пасля ўводу ў эксплуатацыю БЛАЭС настойвала Літва. Для спынення гандлю электраэнергіі з Беларусю будзе выкарыстоўвацца сістэма апазнавання паходжання электраэнергіі. Першы энергаблок БЛАЭС, які месціцца недалёка ад Астраўца, паводле плану мае быць уведзены ў эксплуатацыю ў 2020 годзе, а другі ў 2021. Польшча адсвяткавала 40-годдзе падпісання жнівеньскіх пагадненняў і паўстання незалежнага прафсаюзу «Салідарнасць». Гэта была бяскроўная мірная рэвалюцыя, якую бяруць за ўзор народы ва ўсім свеце. Так сказаў прэм'ер-міністр Польшчы Матэуш Маравецкі. Падчас фінальнага канцэрту была выкананая песня «Муры», якая была сімвалам пераменаў тады 40 гадоў таму ў Польшчы і з'яўляецца гімнам пратэстоўцаў у сённяшняй Беларусі. Я на гэтым хочу паставіць кропку, развітацца з вамі, да сустрэчы заўтра ў студыі Белсат і прапаную вам паслухаць фрагмент гэтага канцэрту. Aż zobaczyli, ilu ich poczuli siłę i czas i z pieśnią, że już blisko świt szli ulicami miast. Zwalali pomniki, rwali bruk, ten z nami, ten przeciw nam. Kto sam, ten nasz najgorszy wróg. A śpiewak także był sam. Patrzył na równy tłumów marsz, milczał słuchany kroków huk, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg. Patrzę na równy tłum, milczy słuchany, a
Спадарства, вяртаемся ў бунтоўны Менск, дзе людзі працягваюць дамагацца, каб рухнулі ўсё-такі муры лукашызму. На месцы працуе моя калега Кацярына Андреева. Катя, табе слова. Цяпер група пратэстоўцаў з плошчы Незалежнасці распачала рух па праспекце Незалежнасці, і людзі выйшлі з ачаплення АМАПу. Не было ім ніякіх перашкодаў, мы не бачылі, прынамсі, цяпер ніякіх затрыманняў, хаця бусікі з міліцыянтамі і пераследавалі іх некаторы час, і стаялі таксама ўзброеныя амапаўцы кардонам, але яны расступіліся і дазволілі людзям прайсці. Цяпер прыкладна некалькі больш за некалькі сотняў, можна сказаць, я думаю, пра 1000 чалавек, якія бяруць удзел у гэтым шэсце, прыкладна 1000. Нават бачна, што яны стаяць і чакаюць, пакуль пераключыцца чырвонае святло, як заўжды вельмі культурны беларускі пратэст. Бачым, што міліцыя стаіць вось тут, на скрыжаванні вуліцу, але яны нічога не робяць, проста стаяць у форме, пакуль людзі працягваюць рух. Вітаю, тэлеканал Белсат. Скажыце, калі ласка, як вашыя адчуванні пасля таго, як стаялі людзі ў счэпцы на плошчы і раптам пачалі ісці? Ці не страшна? Ці не думали, что будет перешкода? Я извиняюсь по-русски, но я стараюсь ходить каждый день, и вот это единение, хотя я хожу одна, но я чувствую вот эту вот ауру, вот это понятие, что мы народ, что мы можем, что мы достойны, что мы сильны, что мы не боимся. И я уверена, что чем больше нас будет, тем это будет сильнее, мощнее, и мы победим. Спасибо вам, что вы нам показываете. Дякую вялікі за гэты каментар. Вось так выглядае цяпер шэсце па праспекце Незалежнасці. Прыкладна 1000 чалавек ідуць, ім сігналяць машыны на знак падтрымкі. Гэта адбылося па Ну што ж, спадарства, Менска працягвае змагацца ўся Беларусь, таму што мары светлыя. Светлыя мары – гэта лепшая Беларусь, гэта спыненне вось гэтай цемры, якая панавала краінаю. Ну а працяг тэмы беларускай салідарнасці на міжнародным узроўні сёння у Варшаве было абвешчанае стварэнне цэнтру беларускай салідарнасці. Мэтай дзейнасці новага аб'яднання, дакладней новай платформы з розных аб'яднанняў, платформы, у склад якой увайшлі шматлікія арганізацыі ініцыятывы беларускай дыяспоры. Дык вось мэта падтрымання беларусаў як за мяжой, гэтак і на радзіме. Ўжо зараз у студыі разам са мной Владзімір Кобец, які ўваходзіць у аргкамітэт гэтай платформы. Владзімір, вітаю. Добрый вечер. Ці можна падрабязней пра саму платформу і чаму яна ўвогуле створаная была, ці недастаткова было ўсіх гэтых шматлікіх арганізацый, бо літаральна кожны дзень прыходзяць вось гэтыя паведамленні, што там стварыўся фонд, тут яшчэ стварылася платформа. Для чаго? Ну, справа в тым, што мы добра памятаем папярэднія такія сітуацыі, найперш 10-го году, калі мы самі праз усё гэта прайшлі і ведалі, з чым мы, з якімі праблемамі мы сутыкнуліся. І вельмі часта это было нечакана, мы былі не прыгатаваныя да этого. Тыя арганізацыі, которые вайшлі в гэта аб'яднанне, яны акурат маюць кожны свой досвед, дасвядчэнне юрыдычнае, з працаўладкаваннем, з медычнай дапамогай, з размещением. И мы просто собраліся, ведаючы, што можа адбыцца такая ситуация, якая адбылася, і людзі будуць змушаныя выязджаць, зложили усе свае, весь свой досвед і магчымасці на стол, паглядзелі, хто што можа рабіць, і просто кожная арганізацыя разабрала свой накірунак. Такім чынам не ідзе размова пра стварэнне некай арганізацыі новай. Гэта парасоля, которая дазваляе сёння забяспечыць цэлы цыкл дапамогі чалавеку, который вымушаны з'ехаць з Беларусі з-за таго, што там робіць рэжым ўжо былога
президента Лукашенка, атрымаць дапамогу ад пачатку перасячэння граніцы до прахаждзення карантыну і далей уже атрымоўваць дапамогу і фінансовую, і юрыдычную, і псіхалагічную, і далей мы ідзем ўжо да легалізацыі працаўладкавання, калі трэба. Вельмі асобным ідуць пунктам журналісты, цэлыя калектывы вымушаны выехаць, і мы павінны забяспечыць тут ім папросту умовы для працы. Это значыць зрабіць пляцоўку, каб яны маглі прыехаць і ад пачатку пачаць працаваць, не чакаючы. Літаральна кожны дзень нават я асабіста атрымліваю паведамленні ад сваіх знаёмых ці знаёмых, якія перапытваюць уласна пра сам механізм, як можна выехаць, хто можа разлічваць на дапамогу вось такіх платформаў салідарнасці, ці можна вось такую інфармацыю. Ёсць пэўныя рэчы, которые я не буду казаць, таму што каб не падказваць уладам таксама, натуральна, што людзі, которые маюць візы, яны выязджаюць наўпрост праз граніцу з Польшай, з Літвой, з Латвіяй. Дзякуючы гэтым краінам людзі, которые пацярпелі, маюць магчымасць нават у часе карантыну это зрабіць. Людзі без візаў кіруюцца на Украіну праз граніцу без візаў. На жаль, там зараз праз карантын таксама ёсць праблемы, але мы таксама маем досвед, калі удалося людзей вывезці пры падтрымцы ўжо ўлады Украіны. Трэба, конечно, памятаць, што трэба мець з сабой страхоўку, трэба мець, паглядзець, каб быў сапраўдны пашпарт. Трэба мець з сабой тыя рэчы, которые спатрэбяцца на граніцы, нават калі людзі выязджаюць і ідуць як бежанцы, так, каб былі пэўныя сродкі на пачатак, каб купіць себе ежу, і там ужо контакт з нами, мы атрымоўваем контакт са стражам гранічным, так, з пагранічнікамі, памежнікамі, і ўжо мы в контакце з імі кожны канкрэтны выпадак абмяркоўваем. Людзі скіроўваюцца да тых месцаў, которые мы ім ужо арендуем, значыць, у Варшаве і в іншых местах. Хачу адзначыць, што вельмі моцна падтрымоўвае польскі бізнес. Такія памяшканні нам прапануюць папросту простыя людзі, бізнесмены, мы это ўсё вносім в агульную базу дадзеных, і чалавек проста едзе ўжо на падрыхтаваную яму пляцоўку. Гэта ёсць кватэры, гэта ёсць адмысловыя хостэлі, так, дзе чалавек можа праз 2 тыдні прайсці карантын, у гэты час ён атрымоўвае сацыяльны пакет, атрымоўвае падтрымку, робяцца розныя рэчы, каб была сувязь з чалавекам, усталёўваюцца асобы кантактныя, і такім чынам чалавек потым ужо па карантыне ведае таксама, куды ён далей накіроўваецца. В гэты час мы павінны ведаць, нашы валанцёры павінны ведаць, якія пажаданні ў чалавека, у кагосьці хтосьці вучыцца ў іншым горадзе, хтосьці хоча працаўладкавацца на канкрэтную пляцоўку, і вельмі хутка мы звернемся зробім такі звароты да бізнесаў і да уладаў з просьбай аб стварэнні такога спісу прац, так, каб эти людзі працаўладкоўваліся як мага хутчэй. Гэта не ёсць працаўладкаванне назаўсёды, але ў гэты час, калі чалавек тут знаходзіцца, у нас ёсць працаўнікі заводаў, сябры страйкамаў, которые вымушаны былі з'ехаць. Эти людзі не могуць сядзець, конечно, без працы, і яны вельмі хочуць зарабляць сабе самі, і мы хочам это таксама гарантаваць. Як я зразумеў, калі ёсць віза, то можна наўпрост, да прыкладу, праз беларуска-польскую мяжу, калі візы няма, праз Украіну, але што рабіць вось у сітуацыі, калі чалавеку патрэбная пільная медычная дапамога, бо ўсё-такі ёсць вялікая частка людзей пацярпелых вельмі моцна вось ад сілавікоў, ад гэтага гвалту. Тут ці ёсць нейкі гуманітарны калідор, бо, наколькі я разумею, калі папросту ехаць ва Украіну, потым там штосьці чакаць, часу няма. Я просто конкретный прыклад приведу. Літаральна пазаўчора такі малады чалавек моцна збіты з паламанымі дубінкамі пальцамі толькі за тое, што у яго в тэлефоне знайшлі тэлеграм-каналы, ему паламалі дубінкай пальцы, пакалечаны спіна і ногі дубінкамі. Ён выехаў і адразу ўжо по польской стороне ему была оказана медычная дапамога. Мы были ў кантакце, наши прадстаўнікі былі ў кантакце з пагранічнікамі польскімі, і яны прыехаў лекар, і уже лекар правёў першы агляд, і першыя рэчы былі зроблены. Далей чалавек скіроўваецца з пэўнымі ўжо рэкамендацыямі, і тут уже трапляе да наших валанцёраў, которые працягваюць далей працаваць у тым ліку з медыцынскім вокам.
Владимир, дзякую вялікі за сённяшні каментар, таксама вось за гэтую арганізацыйную дзейнасць дапамогі нашым суайчыннікам. Кантакты да цэнтру мы змесцім і ў нас на старонцы. Гаспадарства таксама можна шукаць у інтэрнэце. Цэнтр беларускай салідарнасці. Владимир Кобец сёння нашым госцем у студыі. Дзякуй вялікі. Ну, а гаспадарства, калі пераходзіць да яшчэ там іншых тэмаў, якія сёння гучалі, часам гэта нават не тэмы, а у беларусаў, у журналістаў гэта называецца фактоідамі. Гэта, да прыкладу, выказванні, якія, магчыма, не нясуць нічога у сабе сэнсоўнага. І вось мне асабіста каментаваць усю тую лухту, якую штодня вылівае на беларусаў Лукашенка, ну вось цяжка і пакутліва. І вось вам толькі некаторыя з сённяшніх выказванняў, уласна, пра дачыненні з Россией. Да прикладу, мы сохраним наше общее отечество, где живут два народа от одного корня. Это отечество от Бреста до Владивостока. Ну, альбо вось пра ягоныя пагрозы краінам Балтыі, калі пагражаў Лукашенко санкциями. Им, краінам Балтыі, дали команду ФАС, и они это и вякнули из-под забора. Про Польшу Лукашенко наогул сказал, что закрые мяжу, каб немцам цяжэй было ездить у Китай. Ну а вось пра грамадзяніна Беларусі, арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча, кіраўніка рыма-каталіцкага касцёла ў Беларусі, якога напярэдадні незаконна не ўпусцілі на радзіму, Лукашенко сказаў, што святар атрымаў пэўныя задачы ў Польшы, а таму трапіў у агульныя з Расіяй спісы неўязных. І вось каментаваць гэта ўсё ў мяне асабіста не хапае нерваў, а таму спадзяюся, што на дапамогу прыйдзе і мой куды больш дасведчаны калега Владимир Мацкевич, філосаф, метадолог, ужо зараз з намі на відэасувязі з Менску. Спадар Владимир, вітаю вас. Прывітанне, Валер. Спадар Владимир, все-таки, наколькі ёсць ввогуле сэнс звяртаць увагу на выказванні Лукашэнкі? Бо усе мы цудоўна ведаем, што ён вельмі часта пярэчыць сам сабе, і не той, што учора і сёння выказванне, а нават цягам аднаго сказу можа пярэчыць сам сабе, часта агучвае відавочныя абсалютна ўсім глупоты. Ці ёсць ввогуле сэнс звяртаць увагу, і ці можа быць сэнс у гэтым звяртанні якраз толькі ў тым, што знаходзіцца сёння ўся краіна, ўся Беларусь у такіх пэўных закладніках у аднаго вось гэтага самадура, на вашу думку? Ну, у вас два пытанні, давайте по чарзе. Давайте. Значит, я уже давно кажу, не трэба звяртаць увагу на тое, што Лукашенко гаворыць. Толькі на тое, што ён робіць. Ён забараніў уезд у краіну Тадеушу Кандрусевічу, архібіскупу каталіцкай царквы. І гэта дзеянне. А вось тое, як ён гэта тлумачыць, гэта ўсё лухта. Звычайная лукашэнкаўская лухта. Ён казаў пра тое, што касцёл нібыта робіць антылукашысцкія там выказванні і займае антылукашысцкую пазіцыю. Антылукашысцкая пазіцыя не раўно антидзяржаўнай пазіцыі. Каталікі, грамадзяне Беларусі, касцёл – гэта наша царква беларуская, таксама як праваслаўныя і ўсе пратэстанцкія царквы, і ніякага антыдзяржаўнага там зместу у касцёле няма і быць не можа. Гэта царква, а не палітычная структура. Далей ён кажа, што затрымалі Кандрусевіча таму, што яму забаронены уезд у Расію, а у нас агульная мяжа, таму мы выконваем вось гэтыя расійскія забароны. Ну як да гэтага можна ставіцца? Грамадзяніну Беларусі забаронена уехаць у сваю краіну, бо нейкая там іншая краіна не жадае бачыць тут яго на нашай тэрыторыі. Это увогуле ўжо ніжэй за любую абразу. Так што не слухайце Лукашенко. Ставьцеся толькі да таго, што ён робіць. А робіць ён ганебныя, вельмі страшныя рэчы. Ведаеце, ну вось я нават асабіста вельмі моцна абражаны вось гэтай сітуацыі з спадаром Кандрусевічам, таму што я таксама рыма-каталік, і вось гэты ціск, вось гэтае фармаванне унутранага ворага, што робіць Лукашенко, расколваючы беларусаў, у тым ліку вось на каталікоў, якіх можна ганіць, то гэта, канешне, адчувае нават я асабіста, але ўсё-такі калі ісці на большы такі маштаб. Вось сітуацыя з
арцыбіскупам Кандрусевічам. Ну, калі звяртаем увагу не на словы, бо там няма чаго крытыкаваць, разбіраць на дзеянні. Ну, гэта ж дэманстратыўны плявок у тым ліку і ў бок Захаду. На вашу думку, навошта Лукашенко дэманстратыўна робіць палітычныя харакіры сабе ў вачах Захаду? Ну, бачите, Валер, у нас у наших сродках массовой информации, уключаючи у тым ліку і Белсат, замало, вельмі мало разважлівых аналітычных матэрыялаў і перадачаў. Я б сказаў, што калі сёння разглядаць становішча Лукашэнкі і ўсяго рэжыма, то звярніце увагу на ўсё, што робіцца і выснову з гэтага. Яны сыходзяць у глубокую самаізаляцыю. Яны сыходзяць у такую абарону цалкам і ізалююцца не толькі ад беларускага грамадства там шэрагамі сваіх там ахоўнікаў, амапаў там і так далей, але і ў міжнародную ізаляцыю. Адзіны канал там за межы Беларусі, які яны падтрымоўваюць для камунікацыі, гэта Кремль. І нават ёсць звесткі, пакуль што ускосныя, што нават сем'і старэйшых сыноў і нават Коля Лукашенко ўжо пакінулі Беларусь. Коля забраў дакументы з ліцэю і зараз будзе вучыцца ў Маскве. То бок яны занялі круговую абарону і гэта сведчыць пра тое, што яны імкнуцца выжыць і ўзяць нас пратэсты зморам, так бы мовіць. Каб мы просто злілі, стаміліся і перасталі пратэставаць, і тады яны выйдуць за гэты свой, за гэтую мяжу, якую яны адгарадзіліся ў цэлого свету, і працягнуць катаваць і гвалціць нашу краіну. Спадар Владимир, но все-таки дозвольте, не погоджуся з вами наконт вызначения круговая оборона. Все-таки гэты кавалак гэтага кола з боку России, ну там не попросту дзіра, там абсолютно няма ніякай обороны і пагатоў. Усё гэта выглядае не на самоизоляцию, а на изоляцию выключна ў інтарэсах Кремля. Потому что, калі браць да любое нават з згаданых сёння выказванняў альбо дзеянняў Лукашэнкі, нават не толькі пра Кандрусевіча, можна сказаць пра літоўскія парты. Ну, Беларусь піліць сама сук, на якім сядзіць, пазбаўляе сама сябе грошай. Тое ж самае з гэтым транзітам. Давайте не будем зноў жа звяртаць увагі на яго словы. Я пра Расею яшчэ дадам. Ведаеце, Расія пачала іншую тактыку, ці нават стратэгію ў дачыненні да Беларусі. Яны больш ужо не кіруюць, не камандуюць Лукашенко і рэжымам, не гавораць, што ім рабіць. Яны зараз імкнуцца навязаць сваю павестку дня менавіта беларускім пратэстоўцам і беларускай апазіцыі. Яны ўжо пачалі прызначаць нам лідараў. Вось ведаеце, што пасля заяваў Калеснікавай пачала пісаць расійская прэса. У Беларусі змяніўся лідар пратэсту. Была Ціхановская, зараз Калеснікава. Яны навязваюць нам не толькі павестку дня, пра што мы павінны дбаць, імкнуцца гэта зрабіць, але і прызначаць нам лідараў. І мы павінны быць у гэтым сэнсе вельмі пільнымі. Менш за ўсё улічваць тое, што гаворыць гэты хлус, які зараз з парасончыкам стаіць на экране, а больш глядзець на тое, што зараз робіць Расія, якая ўжо не робіць стаўку на яго. Здаецца, ўжо прадвызначана, што яны ведаюць, што канец рэжыму хуткі, і Лукашенко прыйдзецца прымаць там у эміграцыю ў Расіі. Таму яны імкнуцца навязаць нам сваю і павестку дня, і парадак дзеянняў, каб захаваць кантроль над Беларусю. Спадар Владимир, дзякую вялікі вам за каментар, за аналітыку вашу, не толькі ў межах эфіру нашай студыі, Белсату, але і у сацыяльных сетках уважліва сочым за ёю. Дзякую вялікі вам. Владимир Мацкевич, філосаф, метадолог, быў спадарства з намі. Ну а мы зараз зноўку на момант перанесемся у сталіцу нашай краіны, якая паўстала супраць самадурства Лукашэнкі. Кацярына Андрэева на сувязі.
Спадарства, ну вось няма у нас, на жаль, гуку, і былі вялікія затрымкі перад гэтым. Ну вось у такіх умовах мы працуем. Зменіцца рэжым, магчыма, зменіцца і тэхнічны бок нашай працы. Ну а пакуль што давайте все-таки яшчэ да адной палітычнай падзеі дня, пра якую частка з іх сышла ў метро на Кастрычніцкай, ніякіх перашкодаў ім сілавікі не чыняць ніякіх перашкодаў. Якія далейшыя планы, мы паспрабуем зараз запытаць у кагосьці з удзельнікаў. Рано. Вітаю, тэлеканал Белсат, мы вядзем жывы эфір. Бачым, што вы прыйшлі ў сваёй працоўнай уніформе хуткай дапамогі. Да. Вы удзельнічаеце ў гэтым пратэсце як валанцёр, як медык, так? Да. Ці сёння даводзілася за ўвесь дзень затрыманняў і былі даволі брутальныя цягам дня, ці даводзілася камусьці аказваць дапамогу? Нет, только с высоким давлением и только, с болями в сердце и все. Вы зрабілі гэта па пакліканні, па сваім унутраным жаданні? Конечно. Мы всегда спасаем жизнь людей. Просто хотелось бы, конечно, обратиться к ОМОНу, к силовым нашим структурам. Хотелось очень попросить их, чтобы просто, уважаемые сотрудники правоохранительных органов, мы, конечно, понимаем все, но мы просим вас, просто просим, не задерживать людей во дворах и в любых местах. Как бы народ простой, народ очень, как бы сказать, народ сердобольный, народ, как бы сказать, народ, как бы у нас народ, как сказать, хороший народ, он трудолюбивый народ, он никогда первый никого не провоцирует. Просто хотел бы попросить наши правоохранительные органы к ним официально обратиться, чтобы не задерживали людей, чтобы не давали много работы скорой медицинской помощи, потому что скорой помощи и так работы хватает, но с нашим ОМОНом, конечно, стало больше. Больше вызовов нашим врачам скорой помощи, нашим фельдшерам стало, вообще всему нашей службе скорой помощи. Стало очень много народа. Очень много вызовов на Крестина, очень много вызовов в городе. Ну и как бы хотим просто мира, тихого спокойствия на земле. Скажите, калі ласка, у якім стане люди выходят за Крестина, якія травмы вам доводилось бачить? Народ выходит за Крестина подавлены, психологически подавлены, эмоционально подавлены. Травмы мы видели различные. Я лично видел пулевые ранения, видел рваные раны, видел ушибленные раны, видел перелом основания сводов черепа у 2 граждан. Ну и как бы у 2, которых возил конкретно я на машине такси Яндекс. Спасибо Яндекс.Такси, конечно, нашему. На Яндекс.Такси мы возили как раз 9-10 возили граждан с огнестрельными ранениями в области груди и с ранениями от гранат, от осколочных гранат боевых. Дякую вялікі, што распавялі. Мы пагаварылі цяпер з медыкам хуткай дапамогі, які таксама бярэ ўдзел у гэтым маршы як валанцёр па сваім уласным жаданні. Ну, а тым часам спадарства ўрываецца ў наш хаатычны сённяшні тэлеэфір. Палітолог Андрэй Ягораў на відэасувязі з Менску. Спадар Андрэй, вітаю вас. Добрый день. Спадар Андрэй, вось все-таки хацелася закрануць, у нас літаральна хвілінкі 3 засталося эфіру, закрануць вось тэму, якую закранулі мы з спадаром Мацкевічам у папярэдняй размове, гэта стварэнне новай партыі вместе. Спадар Мацкевіч кажа, што гэта па сутнасці прызначэнне Расіяй новых лідараў беларускага пратэсту. А на вашу думку, на вашу ацэнку, што гэта такое ўвогуле сёння было? Ну, конечно, тут есть 2 аспекты такие. По-перше, это российская параллельная российская информационная операция, якая была связана с тем, как продемонстрировать некий раскол у лидерстве этого протесту. Мы бачили по российским медиаканалам то, что яны спрабуюць выставить Марыю Колесникову как нового лидера беларускай оппозиции, и яны таксама спрабуюць выдаць тое, что Тихановская у сваім звароце пэўным чынам крытыкуе стварэнне партыі як вот раскол у лідарстве. І
Ну, відавочна, што вось гэта такая як бы тая аперацыя, якая як бы ідзе накіравана на тое, каб стварыць імідж расколатай беларускай апазіцыі. Але ну, у прынцыпе пасля таго, як група Бабарыка заявіла, што партыя прытрымліваецца праграмы каардынацыйнага савета і ніяк не звязаная з стварэннем каардынацыйнага савета і падтрымлівае патрабаванні каардынацыйнага савета, то ў прынцыпе вось гэтая расколатасць агульнага руху, яна пэўным чынам нівелюецца. Таму я думаю, што гэта хутчэй ну, вот, такая аперацыя, якая была, а ну, партыя сама па сабе гэтая ідэя ў гэтай сітуацыі недарэчная, але ну, запланаваная стратэгічна штабам Бабарыка і проста яны не змаглі ну, адрэфлексаваць тую сітуацыю, якая стварылася, і недарэчнасць аб'яўлення гэтай партыі зараз. Гаспадар Андрей, яшчэ одно караценькае пытанне у мяне да вас. Паслухайце, а можа ўсё не так і драматычна, улічваючы, што каардынацыйная рада па сутнасці сваёй вось гэта амаль месяц у пратэстаў, а ніводнага дня вось так рэальна не кіравала народнымі пратэстамі. То можа не так страшна, чым яны там займаюцца. Ну, не так страшна стварэнне партыі, але ў сённяшняй сітуацыі легітымнасць каардынацыйнай рады гэта вельмі важны момант. Таму што ўрэшце рэшт, калі пратэсты пачнуць перамагаць, то увесь гэты працэс мусіць завершыцца перамовамі і перамовамі паміж легітымнымі прадстаўнікамі пратэстоўцаў і беларускімі ўладамі. А на сённяшні час толькі каардынацыйная рада мае гэтую легітымнасць. Гаспадар Андрей, дзякуй вялікі вам за кароткі, але вельмі важны каментар. Я спадарству нагадаю, Андрей Ягораў, палітолог, быў з намі на відэасувязі з Менску ў студыі. Сёння хаатычна для вас працаваў я, Валер Руселік, але жывы эфір, нічога з гэтым не паробіш. Дзякуй вялікі вам, спадарства, за ўвагу. Не пераключайцеся, Белсат працягвае сваю працу для вас.